Вітанне ўсім, з вами Роман Орлов, і сёння мы разбіраем песню гурта Джей Морс «Маё солнце», якая напісана мной в соаўтарстве з Уладзімірам Віталійевичем Пугачем. Прабач, каханая, наўрад ці я змагу цябе здзівіць. Мы маем цвёрдыя характары, даводится платить. И зрэшты, знаёмся, это маё солнце. Гэтую песню вы ведаеце, вы чулі яе шмат разоў, і зараз разам са мной, аўтарам гэтай песні, мы зробім так, што вы здолееце у любой кампаніі пры любых абставінах праспяваць гэтую песню і вельмі якасна сыграць яе на гітаре. З чаго гэтая песня складаецца? Пачынаем ускрываць. Ставім пальцы у пазіцыю сёмага лада. Гэта акорд сі мінор, але мы тут зноў жа лінівая тэхніка, пазбегаем барэ, выкарыстоўваем адкрытую першую струну, ставім частку пальцаў на сёмы лад, другая, третья струна, четвертая у нас открытая, все остальные открытые. Потом еще больше буйным планом поглядим. И працуем в районе третьей, другой, першей струны. Рух у нас такі. На наступных двух акордах таксама будзе выкарыстоўвацца гэты самы патэрн. Глядзім яшчэ раз уважліва. Калі ўсё бясконца спрасціць і прыбраць статычную аплікатуру, то можна сыграць гэтую штуку толькі на другой і на першай струне. Галоўнае тут дакладна працаваць з фразіроўкай. Спрашчаем риф і працуем толькі першая, другая струна, переменны штрих і такая мікрасінкопа. Что такое мікрасінкопа? Гэта калі мы прапускаем першую моцную долю і іграем, як бы, это называется такі свінг, кантри-свінг. Раз. Цяпер гэтую ж самую штуку мы іграем, але ставім аплікатуру, якую я вам паказваў крыху раней, і іграем з выкарыстаннем баса. Ідзем далей, мяняем аплікатуру на соль-мажор і потым на рэ-мажор. Все, як бачым, тут няма нічога складанага, галоўнае паіграць. Іграйце разам са мной у гэтым відэа, а таксама пад гэтым відэа ёсць спасылка на мой Facebook. Можна запісаць відэо з буйным планам, дзе вы працуеце переменным штрихом з вот этой часткой рифа. Скінуць мне, я абавязкова выйду на сувязь і адкарэктую вашу тэхніку, каб забяспечыць прагрэс. А зараз глядзіце, як гэта павінна гучаць на самой справе.
коханая, навряд ці я змагу цябе здзівіць. Мы маем цвёрдыя характары, даводзіцца плаціць. Всё гэта стомаю тлумачыцца, змываецца вадой. Глядзі, правайдары змагаюцца за права быць з табой. Зрэшты, знаёмся, гэта маё сонца. Знаёмся, гэта маё сонца. Знаёмся, гэта маё сонца. Знаёмся, гэта маё сонца. І у вас таксама так вельмі хутка атрымаецца. Я абяцаю. Уже берем